Радыётэатр. Лепшае. Усім, хто слухае зараз канал Культура, шчырае прывітанне. З вамі гукарэжысёр Алена Пранчак, вядучы Уладзімір Трапянок. Напярэдадні 95-годдзя беларускага радыё, якое адзначым 15 лістапада, мы працягваем знаёміць вас з найноўшымі радыёпастаноўкамі, запісанымі ў 21 стагоддзі, якія дэманструюць дасягненні ў радыёдраматургіі, ілюструюць творчы почерк рэжысёраў-сучаснікаў, славутых і акцёраў-пачаткоўцаў. І сёння звернемся да радыёспектакля 2009 года «Крыж» па аднайменнай п'есе Аляксея Дударава. Аўтар казаў, кожны з нас усё сваё жыццё ад нараджэння да скону нясе свой крыж. Адны усведамляюць гэта і нясуць яго як узнагароду, іншыя лічаць яго пакараннем, а нехта з нас і проста не зважае на яго. Аднак ёсць асобы ў нашай гісторыі, якія, несучы свой крыж, нясуць яшчэ і крыж свайго народу, крыж кожнага з нас. Канец цытаты. І такая святая прападобная Ефрасіння ігумення Полацкая. Менавіта ёй прысвечаны радыёспектакль. Дзеючы асобы і выканаўцы. Ад аўтара народны артыст Беларусі Геннадзь Гарбук. Працлава артыстка Аксана Лясная. Богша заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Андрэй Душачкін. Цівун народны артыст Беларусі Мікалай Кірычэнка. Над радыётворам працавалі кампазітар Уладзімір Кандрусевіч, рэдактар Галіна Шаблінская, рэжысёр Ліка Пташук, гукарэжысёр Ларыса Гаршунова. Быў у Полацку князь імем Усяслаў. І меў ён сыноў шмат. І быў у яго малодшы сын Георгій. Ад яго ж нарадзілася гэтая блажэнная дзяўчына. Бацькі узрадаваліся яе нараджэнню з усімі роднымі. І праз некалькі дзён загадалі яе хрысціць. І ахрысцілі яе у імя Айца і Сына і Святага Духа. І гадавала яе карміліца. І расла дзяўчына дзень пры дні. Цела малаком сілкавалася, а душа Святым Духам напаўнялася. Спалучала яна шчырасць дзевы праведную і малітвы плён. І настолькі любіла вучэнне, што бацька дзівіўся гэткае яе да навукі любові. Дванаццатае стагоддзе ад нараджэння Хрыстовага. Полацк. Бераг Двіны. Поклади идола на землю. На колени! Все, что буду казать, повторяй. Да Тебе, Господи, узношу душу мою. Да Тебе, Господи, узношу душу мою. Скируй меня на истину Твою и научи меня, бо Ты Бог збавения моего. Скируй меня на истину Твою и научи меня, бо Ты Бог збавения моего. Грехов юнацтва моего и злочинств моих не вспоминай. Грехов юнацтва моего и злочинств моих не успоминай. Тебе веру, на Тебе спадзяюся и а ніколі не поклонюся идолу, бо гэта ёсць притула дьявола. Тебе веру, на Тебе спадзяюся і я ніколі не пакланюся ідалу, бо гэта ёсць прытулак д'яволу. Встань!
и возьми секеру. Сячи его. Сячи на дробные ковалки, на трески, стружки, дробный пыл. Потом принесешь свечку и спалишь все. Тут, на березе Двины. Горячий попел пригоршек будешь носить до воды и топить. Сячи! Господи, ты ж ведаешь, что это не так. Не рабіў я ідала. С постом и молитвой выразаў з мёртвага дрэва жывы, светлый воблик твой. Христос повинен быть на крыжи. А это идол в его воблику, что надсмехается над Богом. Сячи! Не могу. Бокша, люди хотели спалить тебя разом с ним. Я уратовал тебе двогнища, пообещавши, что ты будешь покараны и раскаяны. Сячи! Не могу. Что тебе эта деревяшка? Святый Петр от Христа тройче отракался. Я не рабіў ідала. Люд веруючи чакае. Коли ты не посечешь его, я змушены буду секче тебе бизуном до смерти. Сячи! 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 Покинь яго! Вітаю, князёўну Працлаву. Што зрабіў гэты чалавек? Гэты чалавек зрабіў драўлянага ідала. Разгневаны натоўп прывязаў яго да дуба, обклал хмызняком и хотел спалить разом с идолом. Я лезвие отбил. Я его за огню достал, а он, не жадая знішчыць идола. Чаму ты лічыш, што гэта ідол? Христос повинен быть на крыжы. Это всем вядома. А кто поклонится іншаму, язычник. Як завуць гэтага чалавека? Его зовут Бокша. Лазар Бокша. Полоцкий майстра. Разбяр и ювелир. Бокша? Ты робіш пацеры для царквы? Я? І аправы для абразоў, так? Так. Як жа ён мог рабіць ідала? А гэта кто? Христос. Христос повинен быть на крыжы. На крыжы Христос быў мёртвы. Пасля таго, як яго прадалі, адракліся і раскрыжавалі. Але ён быў жывы да Галгофы. І праз 3 дні пасля Галгофы ўваскрос. І тут ён жывы і кажа: любіце ворагаў вашых, благословляйте тых, хто праклінае вас, і маліцеся за крыўдзіцеляў вашых. І толькі тады будзеце сынамі Айца вашага нябеснага. Бо ён кажа сонцу свайму узыходзіць над злымі і добрымі і пасылае дождж на праведных і няправедных. Я уратаваў яго. Я выпадкова праезжаў. Ты тут не выпадкова, і я не выпадкова. Паслалі цябе, паслалі і мяне. Хто? Хіба ты не ведаеш? Не разумею, князёўна. Ідзі і скажы людзям, каб разыходзіліся. Ёсць боскі суд, і ёсць суд князькі. Хто чыніць свой разбойнік? Слухаю, князёўна. Балюча. Смешно. Христос повинен быть на крыжи.
Яны яго некалі і раскрыжавалі для гэтага, каб маўчаў. Дай я да тваёй раны ліст трыпутніку прыкладу. Вось так. Рукі ў цябе ласкавыя, князёўна. Не баліць? Не. Каб цівун не падаспеў, як віпрука падсмажылі б. І за што? Добра, каб хоць самі былі святымі, а то ж моляцца Хрысту, а святкуюць не яго ражаство, а каляды. Святую Тройцу так не чакаюць, як купаллі. У самы строгі пост любую мерзоту робяць. А пакажы ім на чалавека і скажы, што ён грэшнік, як зграя галодных ваўкоў накінуцца. Судзіш. Нікога я не суджу. І Бог сведка, што я іх люблю. Кожнага паасобку. Да таго часу, пакуль не саб'юцца ў натоўп. Даруй ім. Каму, князёўна? Хацелі спаліць. Білі сумленныя. Білі ад чыстага сэрца. А за што? Сляпы ўбача, не кашчунства гэта. Я ўбачыў яго лік у вялікім кавалку дубу, што праляжаў на дне дзвіны больш за 100 гадоў. Я працаваў, не заўважаючы ні дня, ні ночы. Усё лішняе, усё непатрэбнае лёгка здымаў разак і з'яўляўся. Ён, збавіцель наш. Моя душа спявала райскія песні. І за гэта біць? Маліся за іх. Цяжка за іх маліцца. Князёўна, князь загадаў мне, каб я зараз жа прывёў цябе да яго. Бывай, Богша. Бывай, сястра. Маліся Богу, што яна апынулася тут. Малюся. Маліцца толькі перад святымі абразамі і перад святым распяццем. Зразумеў? Зразумеў. Зробіш яшчэ хоць што-небудзь такое, і князёўна не дапаможа. Дапаможа. Калі мінула прадславе 12 гадоў, пачаў бацька яе казаць княгіні сваёй: «Трэба нам аддаць прадславу замуж за князя». Княгіня ж адказала: «Як Богу заўгодна і волі тваёй, князь, хай так і будзе». Пачуўшы гэта, прадслава пачала разважаць, і святым духам поўніліся думкі яе. І сказала яна сама сабе: «Што будзе, калі бацька аддасць мяне замуж? Не пазбегнуць мне тады тугі чалавечай». І яшчэ гаварыла: «Што здзейснілі продкі нашы? Жаніліся, выходзілі замуж, княжылі, ды не жылі вечна. Жыццё іх збоку прайшло, і слава іх знікла, як пыл, горы за павуцінне. А прападобныя жанкі мужна пайшлі за Хрыстом, жаніхом сваім, і імёны іх напісаны на нябёсах, дзе яны з ангеламі няспынна славяць Бога. І гэтак разважала прадслава у сэрцы сваім. Розум жа яе яшчэ болей на любоў да Бога імкнуўся.
20-е стагоддзе ад нараджэння Хрыстовага. Полацкі выканаўчы камітэт. Слухаю. Скажите ёй, что налетчики затрыманы и по законах революційного часу будут расстреляны. Так что ей треба? Есть мне час с монашками валендаться. Ладно, хай зойди. Добрый день. Вы из монастыра? Так, Проходите, сядайте. Як вас зовут? зовите меня просто сестра. Вы надзвычай прыгожая сестра. Пайшлі монастыр адразу пасля рэвалюцыі? Я там 10 годов. 10 гадоў. Вы сирота? Не, Хто ваш бацька? ён быў князь. Загінуў. На ўсё воля Бога. І ён змог некалі адпусціць вас в монастыр? Такую прыгожую? Хто каго можа спыніць, калі ён пакліча? Што у вас да мяне? Нам перадалі, што рабаўнікоў, якія ўчынілі гвалт у нашым манастыры, злавілі. Злавілі. І вы хочаце іх забіць. Что вы? Что вы, сестра? Никто их забивать не собирается. Их завтра расстраляют. Расстраляют, як мародеров. Усе сёстры моляцца Богу, каб гэтага не адбылося. І я прыйшла прасіць вас аб гэтым. Аб чым? Хай іх не забіваюць. Кем был ваш батька? Камандзірам крэйсера. Крейсера Александровск? Так, Як загінуў, ведаеце? быў бунт. Паўстання. Матросы разброілі офіцераў, сорвали з іх пагоны і кожнага прымушалі прайсці парадным крокам па палубе, аддаючы чэсць п'янай камандзе. Тым, хто адмаўляўся, звязвалі канатамі рукі-ногі і кідалі за борт. Навошта вы мне гэта расказваеце? Гэтыя марадзёры былыя матросы крэйсера Александровск. Вы по-ранейшаму просіце дараваць ім жыццё Прашу, і моліцеся за іх. малюся. Ну, Бог хай і даруе. Рэвалюцыя не даруе. Ведаеце, сестра, што самае брыдкае? Гэта брудная мярзота палічыла, што калі савецкая ўлада адмаўляе існаванне Бога, значыць, можна ўсё. Рабаваць, гвалціць, красці, заяўляючы, што мы, як рэвалюцыя, супраць Бога, што мы яе дзеці. Вы так доўга пераконвалі маленькіх і непісьменных дзяцей у тым, што яны пачатак пачаткаў у гэтым свеце, што яны самыя вышэйшыя і самыя галоўныя на зямлі, што, урэшце, дзеці вам і паверылі. За што ж іх караць? Народ не дзеці. А ці не вашы правадыры і настаўнікі насміхаліся над верай і святарамі?
заклікалі гэты народ да бунту і непаслушэнства, да свабоды, роўнасці і братэрства. А хіба не ўсе роўныя перад Богам? Усе. Але ў кожнага свой шлях у гэтым свеце, сваё месца ў ім і прызначэнне, і сваё штодзённае служэнне, і ў гэтым роўнасць. А ў чым братэрства? Калі брат за брата памірае, а не забівае брата, і калі моляцца за тое, каб Гасподзь дараваў разбойніку. А свабода? Свабода? Свабода толькі там, дзе вярыгі існай веры. Чаю хочете? Не, дзякую. Вы вельмі разумная сястра. Ніколькі не сумняваюся і ў вашай шчырасці. Але ваша вера, сястра, на нашай зямлі ніколі не будзе мець ні сілы, ні ўплыву. Праведнымі наракаліся, наракаюцца і будуць наракацца тыя, на каго пакажа ўлада. Так было, так будзе. Да сканчэння свету. А пасля сканчэння? А колькі вы яго чакаеце? Кожнае стагоддзе ў вас адно. Час блізкі, блізкі час. Памятайце, і паслаў князь абвясціць народу, хто не прыйдзе хрысціцца на раку, хай ён будзе багатым або бедным, жабраком або рабом, той мне будзе ворагам. І пачуўшы гэта, людзі пайшлі з радасцю вялікай. З радасцю вялікай, сястра. Яны цяпер і адмаўляюцца. Ім загадалі. Яны топчуць вашы святыя абразы, бураць храмы, як 1000 гадоў таму бурылі капішча Перуна. Не забівайце іх. Сястра, яны ўварваліся п'яныя ў ваш дом. Не забівайце іх. Свіні сабе не дазволіць рабіць тое, што рабілі яны. Не забівайце іх. Яны прыйдуць зноў. І я зноў прыйду да вас. Заўтра іх паставяць ля муроў манастыра, зачытаюць рэвалюцыйны прысуд, і 10 чырвонаармейцаў па камандзе плі здзейсняць, кажучы па-вашаму, волю боскую, а па-нашаму рэвалюцыйны закон. Гніллё выпальваюць агнём, а не лечаць, сястра. І вы згодныя са мной, згодныя? Дараваць грэшніку, прасіць за грэшніка, гэта ж, па-вашаму, сыпаць гарачы попел на галаву яго, каб Гасподь пакараў яшчэ больш балюча. Вы больш жорсткія, больш лютыя, чым мы. Аднак хопіць. Пакіньце кесару кесарова і забярыце ўсё астатняе. Завтра все послушницы и монахини повинны быть на покарании. Чуйте, сестра? Пакарання не будзе. Пра што гэта вы? Пакарання не будзе. Пакаранне будзе. Бог не дапусціць. Бывайце. Я буду молиться за вас. От-то пантанная. Яна будзе молиться за нас. Значыць, сусветная рэвалюцыя хутчэй пераможа.
Слухаю. Что? Як гэта зніклі? Там же вартовые. Спять? Завтра нас будут судить судом революционного трибунала и расстреляют. Ты их негодников знайсти! Знайсти любой ценой! Покарания не будет. Бог не допустит. Начальника караула. Это Тивон. Арестуйте монашку. У тыя гады ігуменей манастыра была княгиня Романова. Прадслава прыйшла да яе, просячы пастрыгчы яе, каб прыняць ангельскі вобраз і далучыцца да іншых інакінь, каб быць ёй пад уладай Хрыстовай. Калі блажэнная жанчына убачыла квітнеючую маладосць яе, дык сумелася і потым сказала ёй: «Дзіця маё, як магу я гэта ўчыніць? Бацька твой, калі даведаецца, угневаецца на мяне. Ты ж яшчэ юная ўзростам, не зможаш знесці цяжкасцю манаскае жыцця. І як ты зможаш пакінуць княжанне і славу свету гэтага?» Блажэнная дзяўчына ёй адказала: «Гаспадыня і маці мая, всё бачнае ў гэтым свеце, прыгожае і слаўнае, але ў хуткім часе мінае як сон, і нібы кветка завядае. Вечнае ж, небачнае будзе ва ўсе часы, як пра тое кажа Пісанне. Не бачыла таго вока, не чула вуха, і не прыходзіла тое на сэрца чалавеку, што угатаваў Бог тым, хто любіць яго». Блажэнная ж княгіня здзівілася розуму дзяўчыны і яе любові да Бога і загадала выканаць волю яе, і абвясціў яе іерэй, і пастрыг яе, і надалі ёй імя Еўфрасіння. Дванаццатае стагоддзе ад нараджэння Хрыстовага. Полацк. Майстэрня Богшы. Зноў галубы у маю майстэрню прыляцелі. Рады бачыць госцікаў белакрылых. Зараз я вас смачнымі жытнёвымі зярняткамі пачастую. Вось, вось, калі ласка, калі ласка. Ну што, птушкі мірныя, птушкі боскія. І зноў вайна.
Святаславічы пакрыўдзіліся на Ізяславічаў і ідуць на вы ці на мы. Усё адно на нашу шею. Аднаго ж роду племені. Браты аднаму Богу моляцца і рэжуць адзін аднаго. І хоць бы хто з іх узгадаў запаведь боскую: не забі. І спытай каго з іх, што ім трэба. Усё народ вызваляюць. Час жа такі падгадваюць, калі араць сеяць, жаць малаціць трэба. Палеткі конямі стопчуць, збажыну спаляць, свірны разграбяць. Узімку кармі іх, абаронцу вызваліцеляў. І абы чаго не ядуць. Гасподзь казаў, калі хто абзаве брата свайго дурнем, таго ў гіену вогненную, а яны і не абзываюцца нават. Адразу горла брату свайму грызуць і потым адзін перад адным пахваляюцца. Хто больш братоў сваіх забіў, як ворагаў. Гультаі. Нічога апроч таго, што мячом махаць не ўмеюць і не хочуць. Па мне ўсё адно. Ці ты сам па сабе лихадзей, ці з князем разбойнічаеш, адно слово — разбойнік. Господі, навучы мяне пакоры. Ад болю суд мой, ад суда майго боль. Думкі не даюць спакою душы, а неспакою душы не дае працаваць. Крыжык, маленькі крыжык, не магу дарэзаць. Вось ён, крыж. Трошки засталося. Ну что, ведьмак, ворожишь? Молюся. Молятся в церкве, а не в вертепе. Увесь свет храм Божий. Христос народился в вертепе. Что ты верзешь? Налили им вина своему Тивону. Добро. Хто п'е за много, той бачить Бога. Пі, пастух, пі, страж існой верой. Коли вас не пасвять, вы станете блукать по лесах, як статок коров, шукаючи своих лісунов, вовколаков, банников и домовых. И будете снова молиться Перуну, бо ён гримить с небесах. Вас до існого Бога треба заганять, як статок коров, стойла. Шчаслівы край, у якім гоняць у рай бізуном. Прикуси язык! Мовчу. Ты апошнімі днямі князёўну сустракаў? Не. Я ведаю, што яна заходзіла да цябе. Гэта даўно было. Прыходзіла заказаць крыжык. Што? Які крыжык? Вось гэта, што ты рэжаш? Гэты. Сучка таго дуба, дзе мяне калісьці спаліць хацелі. І каб не я, спалілі б. А на што ей крыжык з дрэва? Князі носяць залатыя? Адкуль жа мне ведаць?
Пакажы, Яшчэ не ўсё дарэзаў. Трошкі засталося. калі яна прыйдзе па яго. Яна сказала, што будзе ведаць. Сама будзе ведаць, калі я скончу работу. Адкуль яна будзе ведаць? А я знаю. Чаго ж ты марудзіш? Нарабляй хутчэй. Хутчэй нельга. Гэта крыж. Налі яшчэ віна. Ты уяўляеш, знікла. Хто? Князёўна Працлава. Другі дзень знайсці не можам. Князь Георгій як тень чорны ходзіць. Княгіня плача, як скрозь зямлю правалілася. От трахвалода вадроця. Яе прабабка Рагнеда пад мячы і агонь Полацк падвяла, абазваўшы новгародского князя рабынічым. Цяпер праз гэту всяму княству гора злабеда будзе. Чаго гэта? Чаго? Не ведаеш? Мінулым годам Мсціслаў Кіевскі захацеў рушыць на полаўцаў. Прыслаў да нас за падмогай. А нашы князі ці то з пахмелля, ці з дуру паслалі адказ. Маўляў, спраўляйся сам. Нам і в Полацку ёсць што рабіць. Вось ён і хоча расправіцца з Полацкам. Вельмі пакрыўдзіўся. І што прыдумаў? Вайны з палачанамі не пачынаць? Усіх князёў, толькі князёў, разам з дзецьмі выслаць. А народ не чапаць. Ну, а калі наш народ не чапаць, ён з печы не злезе. Хай хоць князёў высылаюць, хоць Хрыста распінаюць. Алі. Правда, паратунак знайшлі. У Мсціслава ёсць пляменнік, любімы. Выдадзім за яго нашу Працлаву. Хто ж сваякоў высылаць будзе? Сваты прыехалі, а яна знікла. Далі. Калі заявіцца да цябе за сваім крыжыкам, каб я ведаў, адразу ж. Зразумеў? Зразумеў. А Працлава прыгожая. Правда? О, пашчасціць Кіеву. Ну, я пайшоў. Бывай. Зразумеў. Аддаць замуж, як прадаць. Мір не купляюць. Мір будуюць. Куплены мір – тое ж рабства. Мир табе, Богша. Цябе шукаюць. Я ведаю. І ведаеш, на што шукаюць? Цябе хочуць аддаць пляменніку Мсціслава. Табою хочуць разлічыцца. За полацкі пасад, за спакой, за мір з Кіевам. Цябе хочуць заручыць. Заручаную не заручаюць. Што? Я пайшла за жаніхом сваім, за Хрыстом у манастыр. Працлава, што ты? Ты ж князёўна. Цябе Бог паклікаў на гэтую зямлю княжыць. Княжыць! А ты? Ты ў келлю? Ты ж парушаеш боскую волю. Даруй мне, але не разумею. З ласкі боскай я нарадзілася князёўнай. І з яшчэ большай яго ж ласкі буду жыць у малітве і паслушэнстве. Пазнаю, як страх боскі усталяваць у душы сваёй. Бо калі шануеш і любіш бацьку свайго, а не маеш страху боскага, гора бацьку твайму. Калі верна служыш князю свайму, а не маеш страху боскага ў душы, гора князю твайму.
І калі валадар князь жыве без страху боскага. Гора княству таму. Толькі гэтаму трэба вучыцца і людзей вучыць. Каго вучыць? Князёўна, каго? З імі нічога не зробіш. Яны нават не грэшныя, яны проста жывуць, родзяцца, жэняцца, плодзяцца, паміраюць. Яны ходзяць у царкву хрысціцца, вянчацца, маліцца і не разумеюць, навошта ўсё гэта. І гоняць братоў забіваць яны ідуць, кажуць, калі б гэта не было добра, князь і баяры не прынялі б гэтага. Невідушчы мае большую патрэбу ў павадыры, чым той, хто зрок мае. Ты зрабіў крыжык? Зрабіў. Вось ён. Дзякуй. Бывай, Богша. Зберажы цябе Гасподзь. Я буду маліцца за цябе. Господи, навучы мяне тварыць волю Тваю. Хай на ўсё будзе воля Твая. Мне сказали, что яна зайшла до тебя. Где князёўна? Не ведаю. Князь загадал зараз же привезти ее в палац. Где яна? Где? Шукай. Даведаўшыся пра гэта, бацька блажэннай Еўфрасіні прыйшоў у манастыр. Убачыўшы дачку сваю, пяшчотна яе пацалаваў і сказаў: «Гора мне, дзіця маё мілае, што ж ты сатварыла? Навошта пакуту душы маёй прынесла? Чаму мне спачатку не адкрыла намер свой? Цяжка мне, дзіця маё любае, боль сэрца майго. Як пазбегне дабрыня твая падкопаў варожых, і належыць мне плакаць параненай душой да Господа Бога майго, ды увойдзеш ты у пакоі царства яго». І ўсе ў доме князя смуткавалі аб ёй. Прападобная ж Еўфрасіння на гэта не зважала. Яна жыла ў манастыры, слухалася ігуменню і сясцёр, і ўсіх перасягала у пасце, малітвах і бяссонне начным. І з таго часу яшчэ больш пачала працаваць, збіраючы думкі добрыя у сэрцы сваім, як пчала соты. XIX стагоддзе ад нараджэння Хрыстовага. Полацк, гарадская плошча.
Ну дзе ён? Дзе гэты багамаз? І от чаму так? Як толькі здараецца сярод людзей якая-небудзь заварушка, гэтыя кудлаты паэты, мастакі заўсёды сярод першых. Заклікаюць, дурняў за сабой клічуць. І ты за імі бягуць. Цар адмяніў прыгон, цар свабоду абвясціў. І што? Замест падзякі народ схапіўся за косы і вілы. Там паўстане, там паўстане. Як ашалелі ўсе. Маёнткі паляць, цара бэсцяць. У кожным павеце свой цар. Свабода, свабода. Ну якая для нас можа быць свабода? І павядуць на паўстанне гэтыя праўдалюбцы, касіянеры, канфедэраты. Сёння яшчэ аднаму з іх на шею петлю закінуць. Народ на плошчы збіраецца. Генерал прыедзе. Ну дзе ж ён? Дзе гэты багамаз? Толькі паспець яго знайсці. Бомбу задумаў кінуць. Ну дзе ж ён? Дзе? Мир табе, Буша. Сястрычка, рады тебе бачыць. А што ты тут робіш? А? Прыйшла з манастыра паглядзець, як чалавека на эшафот павядуць. Я прыйшла да цябе. Лепш зайшла б да бацькі, маці. Зайду і да іх. А чаго не пытаешся, як яны? Мабыць, і сама ведаеш. Бацька як хмара чорная, маці плача. Шануй бацькоў сваіх і павялічыць Гасподь дні твае. Калі праз тваю ахвяру Богу нехта пакутае, не патрэбна Богу такая ахвяра, не патрэбна. І скажы, куды сваім прыкладам ты клічаш людзей, якім Бог запавядаў напаўняць зямлю? Куды? У манастыр? У цесную келлю? У адзіноту? А што будзе, калі ўсе пойдуць у манастыр? Усе не пойдуць. Але ж ты хочаш, каб яны пайшлі. І што будзе? Праз нейкі час людзі на зямлі звядуцца. Значыць, гэта ваша мэта. Дык так і скажыце, што хочаце знішчыць род людскі, новы патоп зрабіць. На гэты раз без ноевага каўчэга. Але даволі. Мне трэба ісці. Бывай. Не рабі гэтага. Чаго? Гэтага? Ты збіраешся забіць чалавека. А ты адкуль ведаеш? Хто цябе падаслаў? Мяне паклікала да цябе. Твая душа. Не рабі гэтага. Душа. Адкуль ты пра гэта даведалася? Хто цябе падаслаў? Я пайшла ў манастыр без бацькоўскага благаславення. А куды збіраешся ісці ты? Спытай сябе. Я даў слова гонару. Бывай. Адступіцца ад зла, гэта ўратаваць гонар. Сёння яны павядуць на шыбеніцу касіянера, майго сябра. Ён змагаўся за нашу свабоду. Той, хто кліча на бойку, хто перарабляе прылады працы ў прылады смерці, змагаецца не за свабоду, а за рабства, яшчэ больш жорсткае, больш лютае. Шлях крыві вядзе да крыві, шлях любові вядзе да любові, шлях надзеі да надзеі, шлях веры да веры. Вы 1000 гадоў моліцеся, і з вами моліцца ўвесь народ. І што?
Хіба свет зрабіўся дабрэйшым, лепшым? Касіянера павядуць на шыбеніцу. Хоць хто-небудзь скажа генералу, які даў такі загад: не забі. Нагадае яму, што Христос дараваў разбойніку. Не, крываваму цару, які тысячы нявінных людзей пасылаў на дыбу і сек нявінным галову, вы можаце ўсё дараваць толькі за тое, што ён перад смерцю паспеў раскаяцца. Нелюдзі не баяцца Бога. Яны баяцца толькі сілы і зброі. І ты ўзяў зброю? Узяў. І калі паляціць сёння пад ногі генералу пякельная машынка, яны зразумеюць. На сілу знойдзецца сіла, на лютасць лютасць, на кроў кроў. Генерал будзе ехаць са сваёй сям'ёй. Разам з ім будуць дзеці. Ты ведаеш гэта. А ты ведаеш, што сярод расстраляных паўстанцаў ёсць бацькі малых дзетак, якія цяпер засталіся сіротамі. Не рабі гэтага. А што мне рабіць? Ты майстра, мастак. Табе Бог даў дар. І праз гэты дар ты можаш рабіць людзей лепшымі. Ды нікому. Ні я, ні мой дар боскі, калі ён нават і ёсць, нікому не патрэбны. Стане холадна, і абразамі распаляць у печы. Са званоў зробяць гарматы, срэбныя крыжы пойдуць на 30 сярэбранікаў. З несправядлівасцю справядлівасцю не ваююць. Я зраблю ўсё, што павінен зрабіць. Мне трэба ісці. Бывай. Апамятайся, ты зробішся забойцам. Бог мне даруе. Вядома, даруе. Але ты сам сябе асудзіш. Не знойдзеш апраўдання і ўсё жыццё будзеш несці гэты цяжкі крыж. А калі не будзе пакарання, гэты крыж будзе яшчэ цяжэйшым. Бывай. Я буду маліцца за цябе. Немагчыма добром усталяваць на зямлі справядлівасць, а сілай злачынна. Навучы, Господі. Тебя зовут Бокша! Бокша! Держите его! Связать его! Прападобнае ж Еўфрасіння паслала да бацькі свайго, кажучы: «Адпусці да мяне сястру маю Градзіславу, каб навучылася яна грамаце». І бацька адпусціў Градзіславу да яе. Еўфрасіння ж старанна стала вучыць сястру сваю, як душу ратаваць. Тая ж усё з увагай прымала, як ніва ўрадлівая, і казала: «Гасподзь Бог хай уладкуе ўсё дзеля ратавання душы маёй тваімі святымі, гаспадыня, малітвамі». Прападобнае ж Еўфрасіння, увёўшы Градзіславу ў царкву, загадала іерэю абвясціць яе. І апранулі яе у манаскія адзенні і далі ёй імя Еўдакія. Бацька ж, калі даведаўся, што патаемна пастрыгла яна сястру, угнявіўся на прападобную Еўфрасінню. З распаленым сэрцам прыехаў ён у манастыр і сказаў: «Дзеці мае мілыя, што вы сатварылі?
Преподобная ж Євфросіння отказала батьку своему: «На что не покоишься про нас? Наш оборонца и помощник адзіны Бог». У хуткім часе блаженная Євфросіння заклала царкву каменную святого Спаса и побудовали яе за 30 тыдняў. И крыж установили, и был освящены храм. Великая радость усім християнам. Дванаццатае стагоддзе ад нараджэння Христовага. Полацк. Келля у Спасскім манастыры. А да ўсіх казаў: хто хоча ісці за мною, няхай адрачэцца ад сябе і возьме крыж свой штодня і ідзе услед за мною. І возьме крыж свой штодня і ідзе ўслед за мною. Бо хто хоча душу сваю уратаваць, той загубіць яе. А хто загубіць душу сваю дзеля мяне, той уратуе яе. А хто загубіць душу сваю дзеля мяне, той уратуе яе. Дзень добрый, маці ігуменя. Дзень добры, Богша. Клікалі? Так, клікала. Я слухаю. Шмат гадоў збірала я на зямлю нашу полацкую вялікія хрысціянскія святыні. Гэта кавалачак дрэва ад жыватворнага крыжа Гасподняга, кропля крыві Збавіцеля, драбок каменя ад дамавіны Прасвятой Богородицы, частачка крыві Дмітрия Салонскага. А сёння з Цараграда ў Полацк прыбылі паслы ад патрыярха. Яны прывезлі частачкі мошчаў святых Пантелеймона і Стефана, якія дбайна паслужылі Господу і прынялі пакуты за веру. Трэба зрабіць на прыстольны крыж каўчэг, у якім будуць захоўвацца ўсе гэтыя святыні. І я звяртаюся да цябе, Богша, з просьбай аб яго стварэнні для царквы святога Спаса. Гэта вялікі гонар. Але ж я не варты таго, маці ігуменя. Міру ў душы не стае. Маліся, каб Бог даў табе сілу і разуменне, каб ты з любоўю і мірам пачаў гэтую вялікую справу. Крыж павінны быць шасціканечным на кожны дзень стварэння свету. На ім павінны быць выявы Господа і Богородицы, Іоанна Прадцечы, архангелаў Міхаіла і Гаўрыіла, апосталаў Пятра і Паўла, 4 евангелістаў
выявы айцоў царквы Іоанна Залатавуста, Васіля Вялікага, Грыгорыя Багаслова і таксама святых Георгія, Сафіі і Еўфрасіні Александрыйскай. Святы крыж будзе абараняць і берагчы радзіму нашу і дапамагаць усталёўваць веру існую. Благословите, Маці Ігуменя. Бог благословить. Иди с миром. Хто не со мной, той супраць мяне. І хто не збірае са мною, той раскідае. Хто не са мной, той супраць мяне. І хто не збірае са мною, той раскідае. Вітаю, маці Ігуменю. Добрый день. Что ты пришел сказать мне? Мой род служил твоему роду не 100 годов. Дед мой был поруч с твоим дедом, усяславым чародеем на крывавых берегах Нямігі. Батька лег на полевание по дороге Зубра, ратуючи твоего батьку, нашего князя. Пришел мой час ратовать усю сям'ю, увесь княжский род, як и ты зводишь со свету. Не могут все робиться апостолами, не повинны. Бог створил нас с духу и плоти, и покуль жив человек, это одно одиное и непорывное. И кто разрывает это, ворог Божий. Я готова тебе забить. Ты ворог своего народа и своего княжества. Княгиня Софья в очи выплакала, коли доведалася, что ты постригла Градиславу. Ты одобрала у своих батьков себе, свою сестру. Ты одобрала у князя Бориса дочку Звениславу. Ты позбавила их внукам. Ты зробилася идолом полоцкой земли. А идолы – вороги роду человечего. Зазерни у сердце свое и откажи мне, дзеля чаго ты пришел. У меня 3 дочки. Я их люблю. Ти для тебе их мати народила. Ти для тебе я их выховал. А яны збираются вслед за Звениславой и Градиславой у монастыр. Ну, захотелось я самой святого життя. Дык живи! На что детей покушать? Дочушки мои добрые, ласкавые, пяшотные. С пеленок все, что под руки трапится, нянчили и всім колыханки спевали. Яны народились, как быть мати. Куды им монашка рызё? Я пришел просить тебя, мать их у меня, не забирай их у меня. Няўжо ты думаешь, что я некага закликаю ці прымушаю ісці на служэнне Господу нашему? Каго ён пакліча, той пойдзе, нават калі ўвесь свет будзе супраць. А калі ён не клікаў, тады і я нічога не змагу зрабіць, каб яны сталіся нявестамі Христовымі. Не я, Господь выбирае. Господи! Прападобная ж Еўфрасіння, бачачы манастыр свой аздобленым і ўсімі дабротамі напоўненым, вырашыла стварыць другую каменную царкву Прасвятой Богородицы і яе збудаваўшы, упрыгожыла абразамі і асвяціўшы
перадала монахам. І быў манастыр вялікі. Бачыла блажэнная два манастыры уладкаваныя і казала сама сабе: «Слава табе, уладыка святы! Дзякую табе за тое, што ажыццявіў ты, Господі, жадання сэрца майго». І яшчэ казала: «Памілуй мяне, Господі, і выканай просьбу маю, каб убачыла я прасвятую Багародзіцу Адзігітрыю у гэтай святой царкве». І паслала слугу свайго ў Царград да цара Мануіла і да патрыярха Лукі. Прападобная шчыра прасіла эфескую ікону святой Багародзіцы. Патрыярх Лука, сабраўшы епіскапаў і сабор увесь у святой Сафіі, благаславіў усіх і аддаў вобраз пасланцу прападобнай Еўфрасіні. Яна ж унесла яго ў царкву прасвятой Багародзіцы, паставіла і, узвёўшы рукі, мовіла: «Слава табе, Господі, што спадобіў мяне бачыць цяпер вобраз маці тваёй». Двадцатае стагоддзе ад нараджэння Хрыстовага. Полацкі выканаўчы камітэт. Выкликали? Выкликал. Сядайте, товарищ Богш. Вчора адбылося пасяджэнне камісіі, якая абмеркавала зроблены вами заказ выканкама. И что? Камісія прыйшла да заключэння, што намаляваныя вами напісаныя вами партрэты кіраўнікоў полацкага выканкама з'яўляюцца добра заканспіраванай контррэвалюцыйнай дыверсіяй. Чым? Дыверсіяй. Вам пагражаў арышт. Мне каштавала вялікіх намаганняў пераканаць камісію, што гэта не так, што вы таленавіты мастак пралетарскага паходжання і што нават у таленавітых мастакоў здараюцца творчыя няўдачы. Вы патрабавалі ад мяне дакладнага падабенства, так? Так. Хіба яны не падобныя? Падобныя? Дык у чым жа няўдача? Ці дыверсія? Камісія вызначыла адсутнасць у напісаных вами партрэтах багатага ўнутранага свету, духоўнасці. Я аднаго з іх ведаю. На ім кляйма недзе ставіць. Ён пры любой уладзе, пры любой, павінен знаходзіцца ў адным месцы, за кратамі. Таварыш Богша. Рэвалюцыя яго выпусціла з турмы, як пакрыўджанага царызма. Не крыўдзіў яго царызм. Яго пасадзілі ў турму як злодзея і гвалтаўніка, а ён цяпер правадыр. Нічога, разбярэцеся, і вы яго пасадзіце. Замаўчыце. Гэта ваша асабістая суб'ектыўная думка. Я выклікаў вас для таго, каб паведаміць, ваша праца кіраўніцтва не задаволіла. І заказ перадаецца іншаму мастаку. Паёк, які вы атрымалі ў якасці авансу, застаецца за вами. Ды верну я вам назад вашу воблу. Вам нічога сапраўднага не патрэбна. Бывайце, я магу забраць партрэты? Не. Чаму? Іх нельга паказваць. Яны кожны дзень жывымі паказваюцца. Бывайце. Стойте. Товарищ Богша, я уполноважены поведомить вам, что вы уведены в склад комиссии
па ўскрыцці і агляду мошчаў Еўфрасіні. Агляду чаго? Прынята пастанова Народнага камісарыята юстыцыі аб арганізаваным ускрыцці мошчаў цудатворцаў па ўсёй краіне і адпраўцы іх пасля агляду на атэістычныя выстаўкі. Ускрыццё і агляд прызначаны на заўтра у Спаса-Еўфрасіневскім манастыры. Вы звар'яцелі? Ну, я разумею, яшчэ калі вы царкоўныя званы, што адлівалі старажытныя майстры, пераплаўлялі на гарматы. Калі абдзіралі з абразоў залатыя і срэбныя аклады, якім цаны няма, а вы іх на лом, каб купіць за гэты лом пораху. Нават калі стайні ў саборах рабілі. Разумею, хоць нейкая карысць. А тут на што? Гэтыя ж людзі пры жыцці не мелі нават самага неабходнага. Навошта трывожыць іх косці? Вы ж нічога ў іх дамавінах не знойдзеце. Знойдзем. Што? Менавіта гэта нічога. Нічога. Мы пакажам усім людзям, усяму свету, што костка ёсць костка. І у святого праведніка яна гніе гэтак жа, як у грэшніка. І нельга, носячы ў кішэні замест самапісца фалангу пальца святога, хоць самага-самага святога, нельга адчуваць сябе лепшым і здаравейшым. Ну, няўжо вам не цікава? Вы ж мастак. Яе пахавалі 1000 гадоў таму. Бывайце. Вы што, верыце ў Бога? У д'ябла паверыш, гледзячы на вас. Таварыш Богша, вы адмаўляецеся ад работы ў камісіі? Вы звар'яцелі. Ну што ж, вы пашкадуеце. Запросите до меня монашку. Добрый день. Добрый день, сестра. Я запросил вас, каб паведаміць, што заўтра, у адпаведнасці з пастановай Народнага камісарыята юстыцыі, у вашым манастыры павінна адбыцца ўскрыццё і агляд мошчаў Еўфрасіні. Вы уведзены ў склад гэтай камісіі. Вядома, толькі ў тым выпадку, калі дасце сваю згоду. Я згодная. Вы згодны? Я буду каля мошчаў святой. Поверьте, сестра, мне самому, хоць я і атэіст, страшэнна непрыемна гэта мерапрыемства, ці, як бы мовіць, гэта працэдура. Але пастанова прынята, трэба выконваць. Непрыемна. Ваша царква цяпер перажывае цяжкія часіны. Але ў вас ёсць суцешэнне. Бог карае толькі тых, каго любіць. Так. Прыйдзе час, і нашчадкі вашыя апынуцца на руінах і папялішчах і адракуцца ад спраў продкаў сваіх, раскаяцца і пачнуць усё спачатку. Шчаслівы той, хто веруе. Шчаслівы. Бывайце. Бывайце, сестра. Я буду молиться за вас. Упрыгожила прападобная Ефросіння
усю зямлю полацкую сваімі цудоўнымі манастырамі. І убачыўшы, як Бог уславіў манастыры яе, сказала яна пра жаданне сэрца свайго: як бы мне дайсці да святога града Іерусаліма і пакланіцца труне Гасподняй і ўсім святым месцам, і там жыццё сваё скончыць. Прападобная ж Еўфрасіння, уладкаваўшы 2 манастыры, перадала іх кіраванне сястры сваёй Еўдакіі і, памаліўшыся ў царквах святога Спаса і святой Багародзіцы, сказала: Господі, сэрцазнаўца, я пакідаю дом Твой незачыненым ні для каго. Ты ж, Господі, не зачыні ад нас нябеснага Твайго царства. І так пайшла яна у Іерусалім, узяўшы з сабой брата Давіда і сястру сваю Еўпраксію. Дванаццатае стагоддзе ад нараджэння Хрыстовага. Полацк. Бераг Двіны. Птушкі вяртаюцца. І чаму ім не жывецца там, дзе заўсёды цёпла? Дзе той Іерусалім? Далёка. Полачына асірацей сёння. Людзі плачуць па табе, як не плачуць па нябожчыках. Хаця не па табе плачуць, па сабе. Цяжка будзе нам жыць без цябе. Ты — святло наша. Пацямнела наваколле. Як жа ты дойдзеш? Дайду. І я б хацеў пабыць на той зямлі, дзе Гасподзь нарадзіўся, дзе ён ператвараў ваду ў віно, дзе адкрываў вочы сляпы, уваскрашаў памерлае дзіця, бесаў з людзей пераганяў статак свіней, дзе ён маліўся у Ефсіемскім садзе. Тады хадзем са мной? Не, маці ў мяне, не пайду. Там камяні яшчэ помняць, як Хрыста прадалі, прыніжалі, крычалі распні, мучылі і прыбівалі цвікамі да крыжа. А ён прасіў Бога дараваць нам неразумным. За што? За што ён любіць нас? Навошта мы яму? Больш за 1000 гадоў прайшло. Нічога, нічога не змянілася. Змянілася. Што? Мы наблізіліся да яго прыходу. Яго зноў раскрыжуюць, і лепшыя з нас адракуцца ад яго. А астатнія не заўважаць, не заўважаць. А мо ён ужо прыходзіў? Христос заўсёды быў, ёсць і будзе сярод людзей.
І мы заўсёды яго раскрыжоўвалі штодня з веку у век. Молися. Час развитываться, мать игуменя. Час. Весь Полоцк собрался проводить тебя. Люди плачут и молятся слезьми не покидать их сиротами. На рацэ чакаюць плыты. На іх вы пойдзеце разом з братом твоим Давидом и сестрой Яўпраксіяй до Киева и далей. Тебе паўсюдна чакаюць. Бывай, Боже. Бывай, сестра. Што б не здарылася, не шукай зброі. Навошта мне зброя? Наша зброя – цярпенне і вера. Цярпенне і вера. Вера наша – цярпенне і надзея. Цярпенне і надзея. Надзея наша – цярпенне і любоў. Цярпенне і любоў. Маліся за нас. Маліся за зямлю полацкую. Зберажы цябе Бог. Благословите, мать игуменя. Пойду в монастырь служить твоей сестры Евдокии. За дочками пойду. Куды ж мне яшчэ? Благословите мяне, маці ігуменя. Буду даскону працаваць у сваёй майстэрні. Благослови вас Бог. Бывайте. Я буду молиться за вас. Яна вернется. Вернется до нас. И, пришёўшы у Иерусалим, послала преподобная Евфросинья слугу своего да патриарха со словами: «Владыка святы, зраби мне ласку, загадай, каб адчынілі мне браму Христову». Ён жа выканаў яе просьбу. Пришёўшы да брамы, упала яна на зямлю и ускликнула: «Господи, Иисусе Христе, не залечи мне у грех того, что надумала я по следах Твоих ходить и увайшла у святы град гэты. Ты сказал: просите, и дадено вам буде. Я же грешная той, что просила, атрымала ад Цябе, Владыка. Вось і яшчэ прашу ў Цябе, міласцівы, прыймі дух мой у святым градзе Тваім Иерусалиме. Аминь». И так сказаўшы, пайшла яна ў манастыр Пресвятой Богородицы, дзе спынілася. Там яна па волі Божай занядужала и пачала хварэць. И пришел просвитер, и принес причастие. И наш, уставши, поклонилась тройчи и приняла пречистое тело и святую кровь Христову. Потом узлягла на ложах свой и отдала душу свою у руки Бога живого,
месяца мая на 23-й день. Итак, блаженная Ефросинья увойшла у покой небесный. Якой мовай, братья, належыць уславіць светлую памяць пра блажэннай нявесты Христовай Ефросінні. Была яна дапамогай пакрыўджаным, смуткуючым суцяшэнне, распранутым адзенне, хворым наведванне, ці проста кажучы, для ўсіх была усім. Блаженны ты, градзе полацкі, што ўзрасціў такі парастак, прападобную Ефросінню. О, праблаженная нявеста Хрыста Бога нашага, маліся да Бога пра стада сваё, каб злучыць нас з Христом, бо яму належаць усялякая слава, ушанаванне і пакланенне з Айцом і Святым Духам, і цяпер, і заўжды, і ў вякі вякоў. Амінь. Вось я збіраю вас дзеля імя Господа, як птушка збірае птушанят пад крылы свае. Я збіраю вас, як авец боскіх на луг Божы, каб спажывалі вы запаведзі Господа. Узрастайце ў дабрадзейнасці ад моцы да моцы, каб я з радасці, а не са смуткам клапацілася пра збавенне ваша, і каб я ўзвесялілася сэрцам, убачыўшы духоўныя здабыткі працы вашыя. Старайцеся ж, малю вас, захаваць сябе ад грахоўных плеяў, каб змаглі вы пазбегнуць агню пякельнага. Зрабіцеся чыстай пшаніцай Христовай, змяліце самі сябе на жорнах пакоры, працаю постніцкай, чысцінёй, любоўю, малітвай. І тады вы станеце хлебам, патрэбным Богу. На канале «Культура» прагучаў радыёспектакль «Крыж» па аднайменнай п'есе Аляксея Дударава. Ролі выконвалі ад аўтара народны артыст Беларусі Геннадзь Гарбук, Працлава актрыса Аксана Лясная, Богша заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Андрэй Душачкін, Цівун народны артыст Беларусі Мікалай Кірычэнка. Над запісам працавалі кампазітар Уладзімір Кандрусевіч, рэдактар Галіна Шаблінская, рэжысёр Ліка Пташук, гукарэжысёр Ларыса Гаршунова. Прэм'ера радыёспектакля адбылася ў снежні 2009 года.